Добрый день, дорожэнькія, з вами Надзейка, і сёння я прыгатую страву з цікавай назвай лянуха. Гэта суп са свежай капусты з малаком. Для яго прыгатаўлення нам патрэбны бульба, морква, капуста, малако, вада і соль па смаку. Спачатку мы ставім варыць парэзаную на две часткі бульбу. Варится бульба, я мелко нарезала капусту и зараз потру моркву на тарце. Ингредиенты добавляем в наш суп. Усе наши ингредиенты зварыліся, и я уже потолкла бульбу, а зараз падышоў час забяліць яе молоком. Ну вось, осталось пачакаць, пакуль наш суп закипіць. Ну вось зараз, нарэшце, я паспрабую гэты цікавы суп пад незвычайнай назвай лянуха. Вельмі незвычайны смак, нагадвае мне маё дзяцінства. Абавязкова паспрабуйце прыгатаваць лянуху ў сябе дома. Да сустрэчы!